У аграгарадку Барсукі Докшыцкага района ва ўрачыстай абстаноўцы запусцілі прыродны газ. Сімвалічны факел запалілі ў цэнтры ля дома культуры. Да сістэмы газазабеспячэння падключаць больш за 200 індывідуальных дамоў, некалькі шматкватэрных, а таксама зернесушыльны комплекс. Пра важнасць падзеі ў матэрыяле Інны Кірыенкавай. Прыродны газ – гэта цяпло, зручнасці і камфорт, а для сельскай мясцовасці яго пуск – гэта падзея асаблівай важнасці. Жыхары аграгарадка Барсукі з палёгкай уздыхнулі, нарэшце і да іх прыйшла цывілізацыя. Доўга яны чакалі гэтага радаснага моманту, і іх спадзяванні не аказаліся марнымі. На рэалізацыю праекта па газифікацыі гэтага населенага пункта спатрэбілася больш за 135 тысяч рублёў. Это вложение немалых государственных средств, и то, что здесь сделано и делается по другим агрогородкам, это все делается за счет бюджета. Для людей это удобно, экологически хорошо, надежно, безопасно. Вот, снимаются многие бытовые проблемы. Газ прыходзіць у малыя гарады і населеныя пункты і зараз. І гэта нягледзячы на тое, што газифікацыя ў Віцебскай вобласці завяршылася амаль 10 гадоў таму пускам блакітнага паліва ў Расонах у 2008. Гэта патрэба часу, неабходна ствараць дастойныя умовы жыцця на вёсцы. Толькі ў Докшыцкім раёне з 11 аграгарадкоў газифицированы 7. Мы, власть, мы должны сфокусировать все свои усилия на то, чтобы максимально быстро все-таки сконцентрировать какие-то и ресурсы для того, чтобы людям подвести газ, создать условия. В ближайшее время рядом же агрогородок Порплище, деревня Порплище, туда тоже будет подведен газ. Разам з выкарыстаннем прыроднага газу ў Беларусі актыўна развіваюцца і альтэрнатыўныя крыніцы энергіі, а таксама выкарыстанне мясцовых відаў паліва, у прыватнасці торфу. Ён каштуе амаль у 4 разы танней за прыродны газ. Сёння ў краіне працуюць 23 прадпрыемствы па здабычы выкарыстанні балотнага паліва. Адно з такіх, торфаздабываючы завод у Крыляўшчызне, наведалі прадстаўнікі ўлады. Яны высока ацанілі эфектыўнасць выкарыстання прыроднага багацця і ўзровень вытворчасці ў цэлым. Да таго ж, людзі тут атрымліваюць добрую заработную плату, что вельми немаловажно для сельской мясцовости. Допустим, на этом предприятии вы видели 1000 белорусских рублей. Это в сельской местности очень неплохой уровень заработной платы. Поэтому мы сегодня однозначно можем сделать следующий вывод. Наша торфяная отрасль стала прочно на ноги. Мы эти позиции никому не отдадим. Мы будем развивать дальнейшее производство, модернизировать его с тем, чтобы быть конкурентоспособными на рынке и с тем, чтобы наше топливо было одним из самых дешевых. Да таго ж, выкарыстанне мясцовых відаў паліва – гэта энергетычная бяспека краіны і значная эканомія сродкаў. Таму і зразумела, што для ацяплення школ, бальніц альбо невялікіх населеных пунктаў сёння актыўна выкарыстоўваюць торф, дровы альбо шчапу. Інна Кірыенкава, навіны, Докшыцкі раён.